можа, под столом лепей атрымаецца. А памятаеш, як хлопчик з горкі ў басейн плюх, усіх абліў? Ага, а потым плёскацца пачалі. Ага. Добрай раніцы, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы учора з Касяй, Біятай і ўсімі сябрамі ў аквапарку былі. Ну і весела там. Вельмі. Дарэчы, а дзе Кася? Я тут. Ага, учора было весело, а сёння не. Касечка, прывітанне, што з табой? Чаму ты плачаш? Хочу один эксперимент провести. Плачаш дзеля эксперымента? Ага, але пакуль нешта не вельмі атрымліваецца. А які эксперымент? Да я хочу проверить, ці можна цэлае вядро слёз наплакаць. Ух ты, а на што табе гэта? Як на што? Царэўна Несмеяна змагла, а я чым горшая, іду на рэкорд. На рэкорд не вельмі падобна. Вось і я пра тое ж. Як мне так заплакаць, каб слёзы паліліся ручаём? О, а давайте так. Вы мне павінны дапамагчы. Як? Ну, расскажите самую сумную гісторыю, а я буду яе слухаць і плакаць. Не ведаю, Кася, ці добра гэта будзе? На што сумаваць, ды яшчэ раніцай? Можа, не трэба? Трэба. Таму давайте наганяйце на мяне сум. Гэта не так і проста, калі настрой цудоўны. Так, вельмі няпроста. Вось што, ты пакуль з гледачамі мульцік паглядзі, а мы з Біятай параімся. Ну, добра, райцеся. Сябры, мульцік. А мультик был веселый. Ой, я ж павінна не весяліцца, а сумаваць, каб наплакаць цэлае вядзерца слёз, як царэўна Несмеяна. Эксперымент парушаць нельга, таму ніякага смеху. А дзе Біята і Лесік? Яны ж павінны былі мне сумную гісторыю расказаць. У адным цёмным лесе жыў адзін маленькі зайчык. Ой, быў ён вельмі самотны і не меў сяброў. ніводнага. Ніводнага. Бедненькі. І што было далей? Аднойчы ў гушчар да маленькага зайчыка завітаў страшны злы воўк. Ой! Але ў зайчыка было павелічальнае шкло. Памерам большае за мядзведзя. Ого, і што? Зайчык схаваўся за ім і стаў нібы вялікім. З вачыма, як талеркі. З лапамі, як у монстра. Воўк як убачыў яго, ды як даў секача. Толькі яго і бачылі. І болей ніколі да таго гушчара блізка не падыходзіў. Вось такая жудасная гісторыя. Заяц, як монстр! Ой, не магу! Уяўляю, як уцякаў воўк ад маленькага зайчыка. Не зусім той эфект, на які мы разлічвалі. Ну і добра. Веселая Кася мне болей падабаецца. І мне. А як же мой эксперимент? Эх, не умеете вы рассказывать сумные истории. Ну, прабач, просто у нас настрой добрый, вось і не атрымалася. Думаете, яшчэ? Я хочу целое вядзерца слёз наплакать. Дай нам крыху часу. Пакуль мультик ісці будзе. І вяртайцеся з надзейнымі сродкамі. Паспрабуем. Ну што, хадзем, Лесік? Хадзем. А у нас з вами, сябры, мультперапынак. Вось гэта я разумею. Ой. Сябры, вы ж памятаеце, што наша Кася вырашыла пабіць рэкорд царэўны Несмеяны. Наплакаць цэлае вядзерце слёз. Мы прыдумалі, як ёй дапамагчы.
Цибуля надзейны сродак. Ад яе хто заўгодна заплача. О, бачите, як дзейнічае. Правда, от цибули и мы заплакать готовые. Кася, может, хопить? Не чапайте. Вось гэта слезы, так слезы. Ой. Скажи, кольки ты наплакала. Все ровно зовсім мало. Так что? Я так и не смогу стать плаксой чемпионкой? Кася, все равно не смеяна, гэта казачны персонаж. А у казках чаго толькі не бывае. Значыць, вы лічыце, што гэта немагчыма? З навуковага пункту гледжання гэта абсалютны нонсенс. Чаго? Што гэта за слова ты зараз сказаў? Нонсенс. Гэта значыць, што ідэя не мае сэнсу. Немагчымая. А чаму гэта? Бо вядро вады гэта ўся вадкасць, што ёсць у тваім арганізме. Ты ні завошта не зможаш столькі наплакаць. Правда? Ну і чаму вы раней маўчалі? Просто ты так марила стать рекордсменкой. Мы не хотели тебя расчаровывать. Значыць, я дарэмна старалася. Есик, гляди, по-моему, у яе атрымалася. Сапраўды, хто б мог падумаць? Не была б тое наша Кася. Вы яшчэ і насміхаецеся. Не, паглядзі ў вядзерца. А што там? Ух ты! А гэта хто столькі наплакаў? Ты! Рэкорд царэўны несмяяны пабіты. Праўда! Але ж вы казалі, што гэта, немагчыма. Немагчыма для ўсіх, акрамя цябе. Ты унікум. Ура! Я унікум! Оле, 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 оле! А царэўна несмяяна адпачывае. Спадзяемся, ты болей сёння сумаваць і плакаць не будзеш. Не, у мяне ніводнай слязінкі не засталося. Цяпер я буду толькі весяліцца і скакаць. Оле, І оле, мультик оле, нават оле. не паглядзіш. Выдумалі? Як гэта не пагляджу? Включайце хутчэй. Уключаем. Ну вось і ўсё, дзяўчынкі і хлопчыкі. Наш сённяшні незвычайны добраранак падышоў да завяршэння. Спадзяюся, я не засмуціла вас сваімі плакательнымі эксперыментамі. Гэта ж панарошку. А я, як была весялушка Кася, так і засталася. Усе гэта зразумелі. Сябры, а якія ў вас планы на сёння? Мы з Касей спачатку пойдзем на заняткі ў нашу вундрзайчую школу. Так, у нас сёння вельмі цікавы урок будзе. Будзем вывучаць вадкасці. Вы чаго? Твоя тэма пра вадкасці. Сапраўды! Але плакаць я цяпер доўга не захачу. А можа, паспрабуеш? Яшчэ вядзерца? Не, хопіць. І мне зараз на заняткі ісці. А пасля іх што збіраецеся рабіць? Пакуль не планавалі. Тады прыходзьце да мяне ў госці. Мама вас запрашае. Абяцала піражкоў напячы. Клас! Мы згодныя, правда, Лесік? Ну так, чаму не? А піражкі з чым? Не раскажу. З рознымі начынкамі. Прыйдзеце, будзеце самі ўгадваць. Ух ты! Ну, добра, дамовіліся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку!